Пахвалёны Езус Христос, прывітанне ўсім. Крыху з пачуццём віны працягваю я нашае разважанне над Матвеем. Вялікі час быў, што я не запісваў. Ось усіх прашу прабачэння і прашу, і не прашу, і не апраўдваюся. Ну, але як ёсць, так ёсць. Трошку было розных справаў, і рэкалекцый, і ўсяго. І, мае дарагія, мы ўжо з вами дайшлі да нагорнай пропаведзі Хрыста. І сёння гэтаму хачу прысвяціць увагу. Гэта асаблівы момант нагорнай пропаведзі. Мы ў Евангеліі маем поўна вучэння Хрыстовага, маем і прыпавесці, і розныя навукі, і ў спрэчках з фарысеямі розныя тэмы ўзнікаюць, але нагорная пропаведзь Хрыста яна асаблівая. Для многіх хрысціянаў, падвіжнікаў яна была крыніцай натхнення. Многія лічаць, што гэта цэнтр вучэння Хрыстовага, бо яна самая радыкальная, самая, сказаў бы, нават непростая. Вядомы пісьменнік і філосаф расійскі Леў Талсты лічыў, што гэта ўвогуле сутнасць хрысціянства. Хаця, магчыма, не трэба з гэтым згаджацца, таму што ўсё-такі сутнасць – это перамога Хрыста над смерцю, это адкрыццё брамаў Царства Божага, а не толькі навука. Ну і тым не менш, вось нагорная пропаведзь яна асаблівая. Для мяне яшчэ што важнае у гэтым вучэнні Хрыста, это тое, што часам людзі сумняваюцца, ці ўсё верна перадалі з вучэння Хрыстовага. Напэўна, з вас многія чулі гэтыя погляды, што ну ж неправільна запісалі, а можа не ўсё, а можа апосталы неправільна нешта зразумелі, а можа калі Бібліі перапісвалі, не так нешта там дапісалі. Ну і розныя версіі, ці сапраўды тое, што мы маем у Евангеліі, што это да канца тое, што прапаведаваў Хрыстос. Ну і тут шмат дыспутаў розных багаслоўскіх, дык вось ёсць такія моманты ў пісанні, я іх вельмі люблю, калі ты іх чытаеш, і ты разумееш, што чалавек так сказаць не мог. Таму што людзі такімі катэгорыямі не думаюць. Гэта не характэрна для нашага спосабу мышлення. Такіх момантаў пісання многа, хаця бы, напрыклад, калі Хрыстос кажа: «Бярыце, ешце, гэта цела маё». Выдумаць людзям нешта такое, запрасіць сваіх вучняў, назовём гэта па-нашаму, па-людску, да канібалізма, гэта нешта з нечым. І калі ты гэта чуеш, ты разумееш, што апосталы не маглі да такога дадумацца, это нерэальна, это выразна Хрыстос. І такіх момантаў пісання многа, я вельмі з такім хваляваннем іх сустракаю гэтыя моманты, яны найчасцей цяжкія нам да зразумення, як жыць паводле таго, што мы чуем. І нагорная пропаведзь, яна тым характэрная, што такіх момантаў тут даволі шмат. Хаця б тое, што мы пачуем, калі ўдараць цябе ў левую шчаку, падстаў правую. Я думаю, што людзі з усім сваім пацыфізмам, з ідэямі пацыфізма, не надта да такіх схемаў дашлі б самі, да такога спосабу мышлення. Як правіла, мы, напрыклад, альбо хочам здачы даць, альбо хаця бы ўцячы, каб ужо пазбегнуць канфлікту. Але прям такі падстаўляць шчаку, это нешта нелагічнае, это нейкі нонсенс абсалютны. І менавіта таму, што гэта нелагічна па нашаму спосабу мышленню, гэта толькі даказвае, што это вучэнне Хрыстовае. Бо ён, як Бог, так кажа Біблія, ён не думае так, як думае чалавек. І ў гэтым плане вельмі класная цытата Марка Твена, который казаў, што я баюся не тых фрагментаў пісання, которые мне незразумелыя, а больш за ўсё баюся тых, которые якраз такі я добра зразумеў. Добра зразумеў, і гэта для нас просто нереальна, малавыканальна, это просто для нас космос. І гэта сведчыць пра тое, што это хрыстовае вучэнне. Дык вось нагорная пропаведзь даволі шмат такіх эпізодаў мае.
дзе вот выразна бачна, што гэта Христос. Хаця б знакамітыя, будзем пра гэта разважаць, благаслаўлёныя, шчаслівыя, убогія духам. Я думаю, людзі б да такога б не дадумаліся. У беднасці шукаць шчасце і называть это благословленным станом, ну, я думаю, это не так все просто, да, это не наш способ мышлення. Таму для мяне асабіста вот у межах уводзіну, увогуле да Нагорнай пропаведзі сказаў бы, што гэта, ну, такая асаблівая канцэнтрацыя думкі Божага Сына, которая даказвае і паказвае праўдзівасць Евангелія, што это сапраўды, гэта ягоны спосаб мышлення, не наш способ мышлення. І што, ну, напэўна, яшчэ важнае, характэрная рыса для Нагорнай пропаведзі увогуле это у Матвея вот самая яркая, такая самая сжатая гэтая навука будзе, найбольш абгрунтаваная. Это 5 разделаў, это 5, 6 і 7 раздзел Евангелия ад Матвея, і пачынаецца знакамітымі блажэнствамі. Русский пераклад кажа «блаженны нищие духом», это пачатак, ибо их есть Царство Небесное. Альбо там, ну, у мяне няма з сабой беларускага, як правіла, ну, блаженныя ў сэнсе шчаслівыя. У гэтым сэнсе трэба перакладаць гэтае слова. Шчаслівыя, убогія духом, бо іх есть валадарства нябеснае. Так пачынаюцца вось так званыя гэтыя благаслаўленні. І канешне, вось гэтыя благаслаўленні, яны, калі сама Нагорная пропаведзь, гэта канцэнтрацыя думкі, вучэння Христовага, то блажэнствы, яны ў нейкім сэнсе, вот это вот самае сэрца Нагорнай пропаведзі. То есть яны вот такія самыя-самыя радыкальныя, так выдаецца ва ўсякім разе. І разважаючы гэтае блажэнства, вот хочацца звяртаць увагу, што націск трэба ставіць не на першую частку. Мы чуем блаженны нищие духом, плачущие, кроткие, алчущие. То есть это люди, которые у нейкай нестачы жывуць. То есть не надо рабіць ідэалогіі, як часта это у нас звыклыя рабіць у хрысціянстве, шукаць шчасця ў цярпенні. Блажэнства не ў тым, што людзі терпяць, а блажэнства ў тым, што іх ёсць Царства Нябеснае, яны суцешацца, яны наследуюць зямлю, яны насыцяцца, яны будуць памілаваныя. Вот у чым блажэнства. Таму не трэба быць мазахістамі. Многія хрысціяне парадаксальна сталі мазахістамі, пробуюць знайсці шчасце ў цярпенні, знайсці радасць у тым, што яны церпяць. Абсурд. Няма ў гэтым ніякага шчасця. Цярпенне ёсць боллю, розныя від цярпення, не трэба яго абагатваряць, скажем так. То есть вот для мяне это, ну, хочу дзяліцца, это важны момант, што блажэнства не ў тым, што людзі церпяць, а ў тым, што будзе узнагарода, што это некалі зменіцца. Вось у чым сутнасць блажэнства. Не рабіце штучнай ідэалогіі. Што, ну, яшчэ важна ў межах уводзінаў. Ёсць такое меркаванне, і гэта цікавая думка, для мяне это было, ну, цэлае адкрыццё, свой час асабістае, ну, веру, што Дух Святы это мне нейкім чынам там паказваў, што вось гэтая Нагорная пропаведзь у Матвея, гэта рэдакцыя. Скарэй за ўсё, вялікая верагоднасць, што Христос казаў гэтыя навукі ў розныя часы ў розных месцах. Таму што матывы Нагорнай пропаведзі, яны гучаць у Лукі, таксама там гучаць блажэнствы, і цікава, што гэтага няма ні ў Яна, ні ў Марка. Кожны з евангелістаў пісаў у сваім ключы. У кожнага з іх яны натхнёныя Духам Святым былі, але ў іх была свая аўдыторыя. Яны пісалі для канкрэтнай аўдыторыі. І вось па нейкіх там прычынах у Марка гэтых навукаў няма як падобна, як і ў Яна, а ёсць у Лукі і у Матвея. І ў Лукі гэтыя навукі, яны раскінутыя на Нагорнай пропаведзі, яны раскінутыя ў розных частках Евангелія. Таму вялікая верагоднасць, што Лука ўсё-такі як гісторык, ён піша пра факты,
Ён піша пра нараджэнне Хрыста, хто там імператарам быў, якім годзе падае там нейкія даты, дзеі апостальскія бачна, як ён так як храналагічна паказвае рэчы. Лука быў ўсё-такі у нейкім сэнсе піша як хроніку, у нейкім сэнсе. Піша як гісторык. Ён стараецца больш дакладна паказаць. У Матвея, многія даследчыкі кажуць, у яго зусім другая схема. Ён піша, як мы ўжо разважалі з вамі і казалі, ён піша да габрэяў. І Матвей хоча паказаць, што Хрыстос ёсць тым месіяй, которага яны чакалі. Таму ён вельмі шмат цытуе старога запавету. І для мяне некалі цэлае адкрыццё было, калі я, разважаючы Нагорную пропаведь Хрыста ўжо шмат гадоў назад, вось гэтыя блажэнствы, я здзівіўся, што ўся гэтая навука і гэтая тэма пачынаецца словамі. 5 верш Матвея, 5 раздел Матвея, 1 верш, и далей там и 2. «Увидев народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его, и он, отверши уста свои, учил, говоря их». Езус навучае сидячы. І я загрузіўся некалі гэтым вобразам. Вот это таксама цікава, як часам важна просто адным вершам загрузіцца, нейкім вобразам, што не трэба ляцець па Евангелі галопам. Чыста, каб ведаць змест, што часам цябе нешта зацапіла, і трэба просто завіснуць, загрузіцца, разважаць. І я некалі так загрузіўся, як это Христос, паводле Матвея, прапаведвае сидячы. Я не мог гэтага ўявіць. Я вам пишу эту лекцию сидячы, бо тут нікога няма, то есть толькі вось эта апаратура і так далей. Там і мікрафончык мой, я спакойна гавару. Калі прапаведваеш аўдыторыі, трэба стаяць. Таму што цяжка і немагчыма доўга прапаведваць, асабліва калі трэба ўзвысіць голас, грамчэй сказаць, немагчыма гэтага рабіць увесь час сидячы. Таму харавікі не спяваюць сидячы. Таму што трэба напрагаць гэты голас, трэба хапаць паветра унутр сябе, ў гэтую дыяфрагму напускаць паветра, і гэта не сидячы робіцца. Усе аратары, усе харысты, ці салісты, спевакі, яны ўсе будуць стоячы это рабіць. Чыста па фізіялогіі. А Христос прапаведвае вялікаму натоўпу людзей, як вынікае з Евангелія, і ён садзіцца. Я помню, мяне так загрузіў гэты вобраз, што это просто нешта нерэальнае, ненармальнае, неправільнае. Я калі разважаў яго, я задаў сабе пытанне, што ў ім ёсць такое асаблівае ў гэтым вобразе. Я задаў сабе пытанне, хто сядзіць тады, калі перадае навуку ці нейкую інфармацыю. Я ў Хрысце ўбачыў цара. Ён, цар, сядзіць. Это цар не паднімецца з трона, усе астатнія да яго ідуць. І убачыў, што Христос сядзіць на гары, разважаючы этот вобраз, это ўсё адно як паралель з Маісеем, который пайшоў на гару, атрымаў загад Божы і сыходзіць з гары і дае закон Божы. І Христос, падобны як Маісей, узыходзіць на гару і тлумачыць закон Божы, сидячы, як той, хто мае ўладу, як кароль, як валадар, як пан. Мяне это так уразіла. Я зразумеў, што Христос, што Матвей паказвае Хрыста як новага Маісея. І будзе новы выхад, новая зямля абяцаная. І Христос выводзіць нас з рабства, але ўжо не егіпецкага, але рабства граху. І карацей, многа гэтых вобразаў, мы ўжо з вами трошку пра гэта разважалі. Мяне это вельмі ўразіла, і падзяліўся з сваім братам у святарстве, у манастве, а ён мне так пасмяяўся трошку і кажа, а ты не памятаеш, што нам это на лекцыях казалі? Я сапраўды, можа прапусціў, можа не памятаў, но ў галаве ў мяне абсалютна гэтага няма. Аказваецца, вось у багасловіі, это вядомы вобраз, што некаторыя даследчыкі Бібліі менавіта так бачылі. Айцы касцёла так бачылі, што Матвей паказвае Хрыста як новага Маісея, як месію, которага яны чакаюць. І вось гэта паралель, яна даволі моцна гучыць у Евангеліі ад Матвея,
Некаторыя бачаць тут, што нават цуды, которые Христос чыніць, што это ўсё адно як аналаг 10 цудаў, которые зрабіў Маісей у Егіпце. Вось, што падобна, мы ўжо з вами разважалі, як Маісея хацелі забіць пры жыцці, калі ён толькі нарадзіўся, да? Так і Хрыста ў дзяцінстве хочуць забіць. І гэтых паралеляў даволі шмат. Неяк так. Што яшчэ, на што хачу звярнуць увагу, і такі важны пункт, і ў прынцыпе на ім нават засяродзіцца ў межах нашых уводзінаў да Нагорнай пропаведзі Хрыста. Для мяне это трошку важнае пытанне, і хачу гэтым падзяліцца, спадзяюся, што недзе там і для вас будзе важнае. Пытанне, для каго Христос прапаведвае, каму гэтыя навукі адрасаваныя? Ці натоўпам, ці вучням? Это важнае будзе пытанне, на якое, на жаль, дакладнага адказу няма, але думаю, што важна ім трошку загружацца і задаць гэтае пытанне. Чаму важна? Таму што ў духоўным жыцці, напэўна, няма такога, што ўсё для ўсіх. Калі мы гэтага не зразумелі, то это вялікая памылка. Нельга вываліць усе свае веды рэлігійныя і свой духоўны вопыт, напрыклад, людзям, которые робяць першыя крокі. Это страшная памылка. Мудры чалавек, Божа мудры чалавек, павінен зразумець, што ёсць такія моманты, калі табе ўжо трэба даўно заткнуцца і не гаварыць нічога больш, нават калі табе ёсць што сказаць. Таму што людзі могуць гэтага не ўспрыняць, бо яны немачныя, так кажа Святое Пісанне. Яны младзенцы ва Христе, так кажа апостол Павел. Цікавы момант, напрыклад, у лістах апостола Яна, такі, зараз знойдзем гэта, такі ёсць у першым пасланні апостола Яна, напрыклад, мы чуем, это 2 раздзел, першы ліст Яна, 12, першы ліст Яна, 2 раздзел, 12 верш і далей. «Пишу вам, дети, потому что прощены вам грехи ради имени Его. Пишу вам, отцы, потому что вы познали сущего от начала. Пишу вам, юноши, потому что вы победили лукавого. Пишу вам, отроки, потому что вы познали Отца». И так далее. Ян показывает эти категории. Дети, отцы, юноши, отроки. Многие айцы касцёла і даследчыкі Пісання кажуць, што гэта не ўзрастная катэгорыя, это не ўзрост. Гэта стадыі жыцця духоўнага. Дзеці – гэта тыя, хто робіць першыя крокі, толькі прыйшлі да веры, для ўсё новае, яны поўны энтузіязма, яны яшчэ наіўныя да многіх рэчаў, не да канца там у праўдзе прабываюць, гэта дзеці. Юнашы ці там отракі, яны ўжо пабедзілі лукавага, у іх ёсць вопыт духоўнай барацьбы. Отцы, як старцы, яны ўжо здольныя нараджаць іншых у веры. Яны не проста самі акунуліся, яны ўжо здольныя іншым даць. Гэта розныя стадыі жыцця духоўнага. І нельга усё вываліць для ўсіх. Гэта вельмі класная тэма. Калі ў хрысціянства прыйшлі язычнікі, апосталы на саборы Иерусалимскім, пишуць пра гэта дзеі апостальскія, яны разумеюць, што ім не трэба накладваць увесь этот груз запаведзяў, бо яны не пацягнуць іх. Яны гавораць, то есть галоўнае, што ім трэба захаваць язычнікам, то есть, значыць, маладым хрысціянам, альбо мовай апостола Яна гэта дзеці. Ім трэба устрымацца ад блуда, тэма сексуальнасці, ад ідала жертвенных яств, для мяне это тэма акультизма, магіі, і не рабіце іншым таго, чаго самі не жадаеце сабе. Вот 3 пункты. І апостолы разумеюць, што вось гэтых навічкоў не трэба іх больш загружаць, няхай яны справяцца хаця бы з гэтым. Вот тэма вялікая і шалёна важная. І чаму яна важная у адносінах да Нагорнай пропаведзі Хрыста? Таму што мы пачуем вельмі радыкальнае вучэнне Хрыстовае. І цяпер пытанне, для каго яно? Для навічкоў, ці ўсё-такі для апосталаў, ці для вучняў, которые ўжо нешта там прайшлі і нешта там пазналі? Вось это важнае пытанне і, на жаль, без адказу.
Таму што Нагорная проповедь у Матвея, вот поглядим, як она начинается. «Увидев народ, он взошел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его». Пытание, где народ? Найчасцей на картинах, ці хаця бы ў воршы, хто з вас, напэўна, многія былі ў воршы на рэкалекцыях, вось гэтыя евангельскія, ці там таямніцы ружанца, ці евангельскія гэтыя падзеі на сценах намаляваныя. Ёсць карціна на горнай проповедзі Хрыста, ён сядзіць, вакол яго людзі знізу. І мы найчасцей такую карцінку бачылі, што Хрыстос прапаведвае народу. Не выключана, што так і было. Але з Евангелія ад Матвея не до конца так вынікае. Можна по-рознаму глянуць, да? Глядзіце, увидев народ, он взошел на гору. Это не значит, что народ пошел за им. И когда сел, приступили к нему ученики его. То есть народ может там недзе быть, допустим, на вот там 20 метров далей, а может и 50, а вокол Христа вучні. И это пытание без отказа. И он вучыць вучняў, ці вучыць усё-таки народ. И он, отверши уста свои, учил их, говоря, ну и незразумела, каго вучыць. Нагорная проповедь паводле Матвея сканчваецца словами, 7 раздел, 28 верш. «И когда Иисус окончил слова сии, народ дивился учению его, ибо он учил их как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи». То есть выходит, что все-таки народ ён вучыць. Хотя з іншага боку, вот трошку взять 5 раздел Нагорной проповеди Христа, например, мы чуем «Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем ее посолишь?» Я не думаю, что Христос гэтае слово казаў усім, что вы павінны быць соллю вось этим радикализмом. Наўрад ці такое можно сказать першаму человеку, першаму лепшаму, который прыйшоў так зевака, так и послухаць, что ж тут дзеецца. Выглядае, что гэтыя вобразы «Вы соль земли», «Вы свет мира», нельга гэтае святло схаваць. Наўрад ці это першым хрысціянам можно сказать, вот таким вот новичкам. Выглядае, что это навука ўсё-таки вучням. Як паяднаць вось гэтыя пытанні без адказаў? Я б сказаў бы, хіба што менавіта ў тым і справа, што ў Матвея гэта рэдакцыя. Што, магчыма, гэтыя навукі гучалі ў розныя часы і гучалі як для ўсіх, так і для вучняў таксама. Матвей проста іх сабірае ў одно месца. І таму трошку такая вось нейкая там неразберыха. І зараз хаця бы для цікавасці мы глянем з вами, як выглядае гэта ў Лукі. Гэта Евангелие Лукі, 6 раздел. І там будзе, нават шырэй возьмем, 12 верш и до 20, плюс-минус. «В те дни взошел он на гору, или на гору, наверное, помолиться, и пробыл всю ночь в молитве к Богу. Когда же настал день, призвал учеников своих и избрал из них 12». Да, разумеем, Христос узыходзіць на гору, молится Богу, молится перед важными падзеямі. Ён заўсёды так вот перед перамяненнем, перед тым, як по вадзе пойдзе, ён будзе молиться, да, там не памятаю, дзе яшчэ, сад Гефсіманскі, канешне, перед укрыжаваннем. Ён молится перед тым, як выбраць сваіх вучняў. Ён прызывае вучняў, выбірае апостолаў, дакладней гаворучы. «Избрал из них 12, которых и наименовал апостолами». Потом имена идут апостолов, пропустим. 17 верш. «И сойдя с ними», увага, ён сыходзіць с горы, «сойдя с ними, стал на ровном месте, и множество учеников его, и много народа из всей Иудеи и Иерусалима и приморских мест, тирских и сидонских, которые пришли послушать его и исцелиться от болезней своих, также и страждущие от нечистых духов, и исцелялись. И весь народ искал прикасаться к нему, потому что от него исходила сила и исцеляла всех. И он», 20 верш, «возведя очи свои на учеников своих,
говорил: блаженны нищие духом, ибо ваше есть Царство Божие, и так далее. Что показывает нам Лука? Христос заходит на гору, молится, призывая вучняў выбирая апостолов, пасля со своими ж вучнями он спускается униз на низину, и на низине до яго приходят люди, и он пачынае их вучыць, вось это нагорная проповедь и блаженство, так званое нагорное, и блаженство гучаць, але Лука кажа, возведя очи свои на учеников своих. То есть пытанне, кому адресаваныя гэтыя словы, выглядае на тое, што не натоўпам усё-таки, а вучням, которые нешта там пазналі, нешта там ужо зразумелі. І зноў жа ж цікавы момант, значыцца, атрымоўваецца, што у Матвея нагорная проповедь гучыць на гары, бо я ўжо тлумачыў, для яго это вобраз, это сімволіка, ён хоча паказаць новага Маісея, а у Лукі на нізіне. І Лука сказаў бы больш дакладны, таму што ён храналагічна апісвае, у нейкім сэнсе як гісторык, для яго факты больш важныя, чым нават нейкая сімволіка. Як на самой справе было, канешне, мы бы без адказаў. Можа, это не так важна на самой справе. Для мяне больш важна тое, нават мы адказаць не можам, ці гэтыя навукі для вучняў, ці для натоўпаў. Але для мяне гэтае пытанне само па сабе важнае, каб мы нават пачулі гэтую тэму, што не ўсе навукі для ўсіх, каб мы умелі фільтраваць. Вот падобна, як мы разумеем, што дзецям мы не можам расказаць усяго таго, што ведаюць дарослыя, бо дзеці гэта не ўспрымуць. І падобна ў жыцці духоўным ёсць. У плане духоўным некаторыя будуць немачныя, яны не могуць пачуць усяго. І вось гэты момент варты ўвагі, на яго б звярнуў бы я увагу асаблівую. Не ўсё для ўсіх. І на гэтым пакуль што скончым. Пахвалёны Езус Христос.